Бога знають. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, чудно співають, пастушки грають, вол заслон вітають у дитяті, Бога знають. Сьогодні Бетлеєм дивная новина. Пречиста дева народила сына. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, судно спевают, пастушки играют, вол заслон вітають, у дитяті Бога знають. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, чудно співають, пастушки грають, вол заслон вітають, у дитяті Бога знають. Марія Панна, дитятка пестує, і святий Юзеф, Єсуса годує. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, судно співають, пастушки іграють, вол заслон вітають, у дитяті Бога знають. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, судно співають, пастушки іграють, вол заслон вітають, у дитяті Бога знають. І королі три з усходу прибили, Богу дитяті, ахвяри зложили. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, судно співають, пастушки іграють, вол заслон вітають, у дитяті Бога знають. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, судно співають, пастушки іграють, вол заслон вітають, у дитяті Бога знають. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дорогі, святая мша, у якій сьогодні удзельнічаємо, буде ахвярована ва ўсіх тих інтенціях, які пред хвилину ми представляли перед образом Маті Божої Ясногурської. Будемо складати їх у ахвяры Пану Богу і просити, каб, коли така Його воля про заступництво Найсвятейшої Богородиці, каб учинив тое, об чим ми Його просимо. На початку перапросім Пана Бога за ўсе наши грахи, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна удзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина.
Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молимся. Боже наш Ойче, Твое спрадвечное слово, принявши с Панны Марии, слабое человечее тело цудовным зянем осветлило небесы. Просим, каб Христос, який запалил для нас святло правды, пришел в полноте своей могутности, деля откупления свету, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Амен. Читання першого послання святого апостола Яна. Миловане, аб чым не попросім, атрымаем ад Яго. Бо захоўваем заповедzi Ягоныя і робім тое, што Яму падабаецца. А заповедь Яго такая, каб мы верылі ў імя Сына Езуса Христа і любілі адно аднаго, як Ён загадаў нам. І хто захоўвае заповедzi Ягоныя, той жыве ў Богу, а Бог у ім. І па духу, якога даў нам, мы даведаемся, што Ён жыве ў нас. Умілаваныя, не кожнаму духу верце, але правярайце духаў, ці яны ад Бога, бо шмат ілжэпрарокаў з'явілася на свеце. Па гэтым распазнавайце Духа Божага. Кожны дух, які вызнае, што Езус Христос прыйшоў у целе, ёсць ад Бога. І кожны дух, які не вызнае Езуса, той не ад Бога. Гэта дух антыхрыста, пры якога вы чулі, што ён прыйдзе і цяпер ужо ёсць на свеце. Дзеці, вы ад Бога, таму перамаглі іх, бо той, хто ў вас, больш за таго, хто ў свеце. Яны са свету, таму і гавораць так, як свет, і свет слухае іх. Мы ад Бога. Хто ведае Бога, слухае нас. Хто не ад Бога, той не слухае нас. Па гэтым і пазнаём духа праўды і духа фальшу. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Дам усі народи в спадщину Тобі. Дам усі народи у спадщину Тобі. Обвящу постанову Пана, и Он мне сказал: Ты, сын мой, я тебе сегодня народил. Проси у мяне, и дам народы у спадщину Тебе, и межи земли во владанне Твое. Дам усе народы в спадщину Тебе. А теперь, короли, зразумейте, навучитеся судить земли, с боязью служите Пану и радуйтеся с хваляваннем. Дам усе народы в спадщину Тебе. Аллилуйя.
сабвяшчаў Евангелле варладарства і лячыў усялякую хваробу у народзе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. Хвала Табе, Пане. Калі Езус пачуў, што Яна зняволілі, адышоў у Галілею і, пакінуўшы Назарэт, прыйшоў, пасяліўся у Кафарнауме Прыморскім, у межах Забулона і Нафталіма. Так збылося сказанае прарокам Ісаія, які кажа: «Зямля Забулона і зямля Нафталіма, на шляху марскім за Ярданам, Галілея язычнікаў, народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло вялікае. І тым, хто сядзеў у краіне і ценю смерці, зазяла святло». З таго часу Езус пачаў прапаведаваць і казаць: «Пакайцеся, бо наблізілася валадарства нябеснае». І хадзіў Езус па ўсёй Галілеі, навучаючы там у сінагогах і абвяшчаючы Евангелле валадарства, і лячыў усялякую хваробу і усялякую немач у людзей. І прайшла пра яго чутка па ўсёй Сірыі. І пачалі прыводзіць да яго ўсіх нямоглых, церпячых на розныя хваробы і слабасці, апантаных, эпілептыкаў і спаралізаваных, і ён вылечваў іх. За ім ішлі вялікія натоўпы з Галілеі, Дэкаполіса, і з Єрусаліма, і з Юдэі, і з-за Ярдана. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Мои дорогие, сёння у першым чытанні мы пачулі словы: «Не кожнаму духу верце, але правярайце духаў, ці яны ад Бога, бо шмат лжэпрарокаў з'явілася па свеце». І можа нам бы здавалася, што гэтыя словы адносяцца да часоў Езуса Хрыста больш, праўда, але тым не менш і лжэпрарокі — гэта такая з'ява, которая ёсць заўсёды. Напэўна, адмяняюцца, можна сказаць, відазмяняюцца, але тым не менш заўсёды прысутнічаюць. Таму апостол Ян кажа: «Правярайце духаў». Не кожны дух, які нават выглядае добра, з'яўляецца духам ад Бога. Мои дорогие, мне здаецца, што ў сённяшнім свеце гэта вельмі актуальныя словы. Чаму? Таму што, напэўна, можна на розных узроўнях, праўда, прыкласці іх да сучаснага жыцця нашага. Можна нават ад боку веры, таму што, не ведаю, але ў апошнія часы якосці вельмі актуальна стала, і шмат хрысціян, католікаў знянацку задумаліся: а чаму б гэта нам як-небудзь па-новаму не маліцца? Аглядзеліся вакол сябе і кажуць: «О, а паглядзіце, сектанты во як моляцца, а давайце і мы будзем таксама». І з'яўляецца якаясьці тэндэнцыя адаптавання практык, якія менавіта з'явіліся ў сектах, і прыцягванне іх у касцёл, і яно нешта новае. Тут мы адкрыем Бога, тут мы адкрыем Духа Святога, тут нешта будзе. Мои дорогие, я не хачу моцна ўваходзіць у гэта, але не ведаю, ці гэта аж такая актуальная справа, ці гэта вырашыць праблему, ці адаптацыя якіхсьці спосабаў праслаўлення Бога часам пад знакам запытання сектанцкіх у традыцыю касцёла, ці яно штосьці вырашыць. Не толькі гэта, праўда, але, напрыклад, часам некаторыя адкрываюць у багаце касцёла, праўда, такіх людзей, напрыклад, як людзей, якія мелі прыватныя аб'яўленні.
пачынаюць уваходзіць у гэтыя тэксты, чытаюць, і часам чалавек прыходзіць, і ты разумееш, што ён сваё жыццё будуе не ад Евангелія, а ад аб'яўленняў якойсьці прыватнай асобы. Ну і гэта ўжо якісьці знак запытання. Мае дарагія, ці штосьці змянілася з таго часу, як Езус прыйшоў? Не. Навяртайцеся і верце ў Евангелие. Няма іншага спосабу на збаўленне. І тое, што сёння прапануюць, як я часам кажу, пад соусам добра, ну, гэта таксама вялікі знак запытання, тым больш, што Касцёл мае сваю вялікую, прыгожую традыцыю. І не заўсёды трэба нешта шукаць новае. Можна скарыстацца тым, што ёсць у здабытку, у багацці. Гэта як часам у нас такі з папярэдняга майго служэння студэнты семінарыі прыходзяць, ну, трэба нам інтэрнэт, трэба нам, навошта? Ну, бо мы вось там столькі матэрыялаў, я говорю, пабачце, у нас бібліятэка такая, ці вы ўжо перачыталі? Ну, што вы там, кніжкі, ну? Ну, кніжкі, ну. Ну, там мудрасць. Не толькі ў інтэрнэце. І, мае дарагія, і гэта можа такая адзін кірунак увогуле разважанняў сённяшняга чытання, другі кірунак, гэта зноў ж такі, ну, прапанаванне гэтага духа добрага, які прыгожа выглядае, які нешта добрае ўносіць у жыццё, але ў якім ёсць адна маленькая, праўда, такая справа. Там асоба Божая, асоба Езуса Хрыста заменена на нешта іншае. На сацыяльнае служэнне, на дапамогу бедным, на пастроіць грамадства, у якім будзе ўсім добра. Прыгожа гучыць, правда? Але адзін маленькі нюанс, там няма Бога. Заўважце, у сённяшнім свеце мы, можа, тут у нас, правда, не, але калі дзесьці там у большы горад заходзім, і перадсвяточныя прыгатаванні, і там вельмі часта ў вялікіх магазинах, супермаркетах з'яўляюцца так званыя вертепы, яслі божанарадзянёвыя. Але дзіўная справа, там ёсць лосікі, зайчыкі, конікі, хто хочаш, толькі там няма Езуса, Марыі і Юзафа. Нема гэтых людзей там. Там могуць гномікі, клоуны. І прыгожа, і вось мы святкуем раство, правда, Божае нараджэнне. Божае нараджэнне без Бога. Заўважце, у вас нават, я часам так смяюся, нават у наш вайбер, якім мы карыстаемся, пад свята прыходзяць стікеры з калядамі. Ці ёсць там хоць адзін малюнак, дзе там яслі прадстаўленыя з Божым? Не. Там все, што хочаш, толькі не Бог. Мае дарагія, і вось гэта галоўная памылка. Бо гэты дух таксама выглядае як добры, правда? Але гэта было ўжо ў свеце. Была проба пабудаваць камуністычнае грамадства, так? Там таксама павінна быць усім добра, усе павінны былі быць роўныя, але ці атрымалася? Ці атрымалася пабудаваць грамадства, у якім усе роўныя? На жаль, гэта немагчыма. Гэта немагчыма, таму што людзі нероўныя. Я часам, як маю выклады са студэнтамі ў семінарыі, я ім прапаную такое, можа такое, як скажам, упражненне. Кажу, от уявіце сабе, што нешта адбудзецца ў свеце, і ўсе даброты свету будуць падзеленыя роўна між усімі людзьмі. Як думаеце, сколькі гэтая роўнасць пратрывае? Я думаю, мінуты, а можа нават на секунды пойдзе лік, правда? Таму што нехта заложыць, нехта прайграе, нехта прап'е адразу, сходу. Не можа быць універсальнага якогосьці
спосабу на жыццё, калі там не будзе Бога. Мае дарагія, менавіта Бог – гэта той арыентыр, тое аднясенне, якое дазваляе чалавеку пабудаваць вось гэтае сапраўднае грамадства, вось гэту цывілізацыю любові. Калі мы выкінем Бога, мы некага замест Бога туды паставім. Чалавека. Можа, з найвышэйшымі ідэаламі. І можа, у яго, у канкрэтна аддзельна ўзятым жыцці нават гэта будзе якосці функцыянаваць. Але гісторыя паказвае, што чалавек не вечны, ён памірае, прыходзяць паслядоўцы, і яны ўжо глядзяць на гэтае жыццё крыху іначай. Вось. І таму мы сёння чытаем, што калі у гэтым духу няма Бога, няма Езуса Хрыста як Сына Божага, то гэты дух не ад Бога. Па чым вы распазнаеце? Кожны дух, які вызнае, што Езус Христус прыйшоў у целе, ёсць ад Бога. І кожны дух, які не хоча прызнаваць Езуса Хрыста, нават з найбольш шляхетнымі якімісьці, не ведаю, узнёслымі ідэямі, гэта дух не ад Бога. Больш таго, гэта дух антыхрыста, пра якога вы чулі, што ён прыйдзе і цяпер ужо ёсць на свеце. Чаму? Таму што, як я ўжо сказаў, на месца Бога абавязкова штосьці стане. Хтосьці займе месца Божае. Іначай не атрымаецца. Таму, мае дарагія, напэўна, гэта такі перасцярога да нас і такі заклік быць чуйнымі. Таму што свет, у якім мы жывем, ён досыць разнастайны. І, як прымоўка кажа, не ўсё тое золата, што блішчыць. Таму тое, што Божае, мы павінны умець распазнаваць. Сёння далей, праўда, мы яшчэ там пачулі, мы так распазнаем праўду і фальш. І гэта павінна быць нашая здольнасць, наша ўменне. За дапамогай нашай веры, праз аднясенне той рэчаіснасці, у якой мы жывём, да праўдаў Божых, мы павінны распазнаваць праўду і фальш. Таму няхай гэта будзе сёння таксама наша малітва аб тым, каб Бог дазволіў нам і навучыў нас глядзець на гэты разнастайны свет. Я не кажу, што ён дрэнны чи добры, ён разнастайны, ён прыгожы, у ім цікава, але кожны з ім знаходзіць тое, што шукае. Вось каб Бог нас навучыў менавіта праз прызму яго праўды, яго наказаў, глядзець на гэты свет і распазнаваць у ім тое, што Божае, тое, што насамрэч у сваёй істоце добрае, і тое, што дазволіць нам пабудаваць лепшы свет і лепшае грамадства, у якім мы жывем. Амен. Праз Езуса Хрыста, які наведаў і асвяціў жыхароў зямлі, скіруем да Айца Нябеснага нашыя просьбы. Молімся за святога Айца Льва XIV, каб Пан Бог падтрымліваў яго абвяшчэнні праўды аб Божай любові да чалавека. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсе народы зямлі, каб святло Євангелія ахінула людзей добрай волі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей абыякавых да рэлігій, каб сведчанне нашага пабожнага і справядлівага жыцця будзіла ў іх прагу пазнання Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх тых інтэнцый, якія мы прадстаўлялі у малітве да Маці Божай. Просім, каб Пан Бог у сваёй любові да кожнага чалавека выслухаў і учыніў тое, аб чым мы просім. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, каб Бог дапусціў іх да свайго святла. Цябе просім.
Выслухай нас, Пане. Молімся за нас і ўсіх вернікаў нашай парафіі, каб у сваім жыцці мы ўсе былі падобныя да Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа Ойча Всемагутны, выслухай нашыя просьбы, учыні, каб мы цярпліва ішлі ў кірунку валадарства святла. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Чаму ж сягоння ночка аднее, і як ад сонца неба яснее? Христос, Христос, нам народился, Божьим святлом грешный свет озарился. Христос, Христос, нам народился, Божьим святлом грешный свет озарился. Чому ж сягоння з неба анёлы людей збирають гімном веселым? Христос, Христос, нам народился, Божьим святлом грешный свет озарился. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Прымі, ласкавы Ойче, гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі б прыняць з Цябе самого ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Пан з вамі, І з Духом Твоїм угору серце. узносим їх до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Всемагутны вечны Божа. Сёння Ты аб'явіў таямніцу нашага збаўлення. Сёння Ты з'явіўся нам святло народаў, з'явіў нам святло народаў Твайго Сына Езуса Хрыста. Калі Ён прыйшоў на зямлю як смяротны чалавек, Ты адарыў нас нанова удзелам у Яго вечнай славе. Таму неба і зямля захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі у надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа Ойча, усемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Сын Божы стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збаў нас от злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоё владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак спакою. Баранку Божий, які береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, які береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, які береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Хто да ясляў бэтлеемскіх, да дзіцятка паспяшыць, Сыну Бога поклониться, что сышоў між нами жить. Той, хто Богом быў спрадвеку, народзіўся чалавекам, каб людзей уратаваць. Той, хто Богом быў спрадвеку, народзіўся
чалавекам, каб людзей уратаваць. Не маруце, а прыходзьце прывітаць цара цароў. Славу неба ён пакінуў, на зямлю да нас прыйшоў. Ціха станьце на калені, гаварыце в захапленні, честь і слава Богу сил. Тихо станьте на колени, говорите у захоплении, честь и слава Богу сил. Молимся. Просім Цябе, усемагутны Боже, дай, каб моц прынятага сакраменту заўсёды падтрымлівала нас на шляху да неба праз Хрыста Пана нашага. Амин. Пане з вами, И с Духом Твоим. няхай вас благословить Бог усемагутны, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите у спокоя Христа. Дякуем Пану Богу. Бог прийняв людське тіло, веселиться, каже сміло. Для Його ми заспіваємо і на лірах заіграємо. Хвала, хвала, громадою заспіваємо, і як Богу хвалу даймо, всемогутному дитяті і Марії, Його маті. Хвала, хвала, всемогутному дитяті і Марії, Його маті. Хвала, хвала. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амин. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амин. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин.